Усім прывітанне, гэта Чык-Чырык, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін і Павел Свярдлоў распавядаюць вам пра галоўныя навіны і падзеі словамі твітарскіх. Ведаеш, што вось сёлета на гэтым тыдні у беларускім твітары выбухнула сапраўдная ядзерка. Бо што? То бок гэта ядзерная зброя, якую абяцаў там Пуцін даставіць у Беларусі, яе даставілі з Літвы, напраўду, да? Наўпрост. Вось такія вось зігзагі адбываюцца, канешне, у гэтай рэчаіснасці. Але не пра гэта будзе філасофскі твіт, з якога мы пачнем, які як бы надасць настрой усёй нашай праграме. Партал у пекла адкрыем неўзабаве, сябры, а вось цяпер твіт ад Зефірык, экстрэмісткі. Тэрчы ўсё часцей сустракаю вось гэта, да? Нейкі аккаунт у Твітары. Аккаунт у Твітары. Соцсетка, дзе посты по 140, по 240 сімвалаў. Канал, на якім было інтэрв'ю, самі ведаеце каго прызналі экстрэмісткім у Гордона, так што вот нічого дзіўнага. Совсем озверел чёрный Абдулла. Ни своих, ни чужих не жалеет. Які там філасофскі твіт? Зефірык экстрэмістка. Я, піша, канешне, разумею, што зараз ёсць нібыта больш важныя рэчы, такія як вайна, напрыклад. Але калі жыць, калі не цяпер? Таму сёння прыняла рашэнне, якое паўплывае на ўсё маё жыццё. І цяпер злавіла панічку. Слухай, такая, як это сказаць? Вельмі, ведаеш, экзістэнцыйная думка, таму што... Цэлая гісторыя, мне здаецца. Это всё жыццё проста в адным. Шмат хто пра гэта задумваецца, асабліва там, калі людзі эмігравалі, і што далей? Ставіць жыццё на паўзу і жыць, дабіваючыся вяртання ўсё жыццё на радзіму, ці штосьці карыснае рабіць дзеля сябе перадусім, дзеля грамадства, а потым ужо як бы такім чынам наблізіць сваё вяртанне. Значит, перад тым, як я паразважаю на гэтыя вельмі важныя тэмы, якія ты акрэсліў, чым дзяўчына не мае рацыі? Яна мае рацыю ва ўсім. Па-першае, яна піша зараз, а трэба цяпер. Да? Я не разумею, я разумею, што цяпер ёсць далей. Нібыта больш важныя рэчы, такія як вайна, напрыклад. В сэнсе нібыта. А што? В сэнсе нібыта. Цяпер ёсць больш важныя рэчы, такія як вайна. В сэнсе нібыта. Вайна ёсць больш важная рэч. Яна пра гэта і піша. А далей жыць цяпер. Не права толькі ў тым, што злавіла панічку. Вот это ты маеш рацыю, да? Безумоўна, жыць трэба цяпер. І калі б я ўяўляю французы, да, такія эти нацисты акупавалі іх у 40-м годзе, да, і яны адклалі ўсе жыццё да 44-го, да, адклалі і, я не ведаю, што селі і пачалі бедаваць, гараваць. Што нам рабіць? Не радавацца жыццю, калі мы цяпер тут у акупацыі жывем. Таму ў Мінску працуюць рэстараны, кінотэатры. Ходзяць людзі. Людзі ходзяць, і хто мы такія, каб іх асуджаць. Але не варта, мне здаецца, забываць, што ўсё ж такі вайна ідзе, палітвязні ў Беларусі сядзяць, і выкрэсліваць гэта са свайго жыцця таксама не варта, таму цалкам прысвячаць сябе гэтым тэмам таксама не варта. Таму, як бы разглядаючы гэта важныя, безумоўна, падзеі як частку, можа быць вялікую, можа быць не вельмі свайго жыцця, ўсё роўна варта. Жывіце шматгранным, складаным жыццём, сябры. А якое ж рашэнне прыняла Зефірык экстрэмістка, якое паўплывае на ўсё яе жыццё, мы вам, канешне ж, не раскажам. Затое давай раскажам ўсё ж такі пра самую важную тэму, якая абудзіла розных абсалютна людзей. А цяпер партал у пекла. Меркаванні наконт забароны чай з варэннем, піша.
70 литовских общественных деятелей направили президенту МИДу и Сейму требование запретить белорусам использовать погоню и, в кавычках дальше, другие литовские символы, чтобы остановить распространение литвинизма и искажение истории. Мне хотелось адразу сказаць 70 літоўскіх камісараў. Блин, я калі бачу слово искажение истории, у меня адразу генпрокурор швед. Вот так вот, ведаешь, як лямпочка запальвается, Может да? быть, ён там десь... Не дадим переписывать историю там. Ну, слухай, вось Ну, у гэтым пытанні вось гэты літоўскія бакінскія камісары і правда, их 67, не 70. Окей. І сябры генпракурора шведа яны аб'ядноўваюцца і маюць фактычна аднолькавы пункт Ты гледжання можешь рацию, что яны все супраць того, каб беларусы выкарыстоўвалі погоню. Абсалютна. Ну вот часам, ведаеш, дзіўныя рэчы аб'ядноўваюць там Ілона Маска і Владимира Путина, там, да, а вот атрымліваецца і літоўскіх нацыяналістаў і беларускіх патрыётаў, да, патрыётаў таксама нешта абмярковае. А як рэагуе на гэта Твиттер? Вельмі крэатыўна, сябры. Ну, дакладней, я б сказал, что колькі ты сказал, сотні рэплаю, да, так, просто сотні. Мы, конечно, все не працытуем. Ёсць сярод іх і вельмі некрэатыўныя, там просто расказваюць, куды літоўскім. Куды каму пайсці. Да, вот, значит, я могу нават па-літоўску сказаць. Я нават скажу коню под хвост. Вот. Калі хто зразумее, той зразумее. Макс Кохан піша. Ну, То корж. есть ВКЛ, не корж, до таких эмоций разборки все. То есть ВКЛ на протяжении нескольких столетий оккупировала белорусские земли. Шановныя літоўцы, якіх вельмі клапоціць выкарыстанне беларусамі пагоні і якія даводзяць, што вось ВКЛ это вот их вотчина, да? яны захапілі. Да. Мне кажется, что кто-то хочет заплатить очень много репараций. Я думаю, акурат гэта 67 і ў чарзе дзірачоў. якраз стаяць. Вось яны зараз адкрываюць свае гаманцы. Придворный советник Ужба. Так. Засталося толькі зразумець, чаму 70 мелкапісячных лабусаў вырашылі, што яны ўпаўнаважаныя вырашаць наконт гістарычных каранёў і нацыянальных сімвалаў Беларусі. Ну, давайте, па-першае, я супраць того, каб любых літоўцаў называць лабусамі. А мелкапісячныя, окей. Мелкапісячныя, это ўжо, ведаеш, гэта ўжо не распальванне варожасці. Гэта як бы характарыстыка в образу мысли. Это ж, ну, Smoltic Energy, літаральны пераклад на беларускую мову. Мелкапісячны. Выдатна. Вось. Але з сэнсам твіта я згодны. Слухайте, да што у нас это так бомбануло-то от того, что 70 человек... А я вось думаю, глядзі, яны маюць права выказаць сваё меркаванне? Маюць. У дэмакратычнай краіне. Маюць. Чаму падгарае ад гэтага меркавання, гэта іншае пытанне. Абсалютна. Баюся, што... Ці адэкватныя людзі, якія сядзяць у літоўскім сойме і дзе там яшчэ ў парламенце, МЗС, паслухаюць іх на меркаванне? Паслухаюць, скажуць, дзякую вам за ваше меркаванне. Але што-небудзь ці яны зробяць? Ну, спадзяюся, што не. Але, ну, разумееш... Калі раптам яны штосьці зробяць і будуць, ведаеш, патрулі павільні хадзіць, якія будуць спыняць беларусаў і правяраць іх на наяўнасць это, дарэчы, ж будзе рэальна як у Мінску амап. Да, типа пашпарт з пагоняй на вокладцы. Заязджаеш на 15 суток. Цяпер і ў Вільні. І дакументы замежніка, ну, этот travel документ нельга будзе выкарыстоўваць. Не, так это ж літоўскі travel документ. Добра, але ён у беларусу нельга выкарыстоўваць. Не, ну, калі літоўскі, то можна. Літоўскія сімвалы. Калі літоўскі, то можна. І на літоўскім же там віціс, а не... Это одно и то. А хвост, что ты мне рассказываешь? Хвост, ведаешь, это просто фаза ягонага скачка. І або скачка, або палёту. Конструктыўная рэакцыя, сябры. Экс-ярац піша, даўно не выкарыстоўваў пагоню, трэба часцей.
ну сябры, да, что это за свет, у якім нам трэба шукаць нагоду для того, каб запосціць беларускі нацыянальны гістарычны герб, якім мы ўсе ганарымся. А вот літоўцы подкинули, калі ласка, нагоду подкинули для того, каб нагадаць беларусам, які ў іх сапраўды герб, каб все часцей яго выкарыстоўваць, ганарыцца ім і шанаваць. Да. Стефан Ярузельскі яшчэ глыбей капнуў. Чалавеку ёсць Ярузельскі сам не ведаю. Нам тут у Польшчы проста памяць ёсць у чалавека, і ён згадаў, па-першае, хэштэг пагоня побач. Я, дарэчы, з Ляпіса Трубецкога, з песні «Пагоня побач будзем жыць». І згадаў пра фота ястрэмбельскіх кадэтаў, якому споўніцца крыху пазней, праз паўгодзіка, 10 гадоў. Хлопцы, якія паказваюць, што ва ўсіх у іх майкі з пагоняй, якія яны платформай набылі кадэцкай. У адной мне вельмі Відаць, блізкай краме. Усім валбай, я думаю, так. Вось быў час, вось быў час. Карцей, класна было б, дарэчы, з гэтымі хлопцамі паразмаўляць. Спадзяюся, што хтосьці размаўляў з імі, я так, можа, год таму ці... У іх усё добра, спадзяюся, вось, таму што яны, канешне, тады навялі такі моцны тренд, задалі прямо вот клас, да? Ну, ўсё гэта да чаго? Да, давайце пагоню посціць. Ну, чым больш пагоні, тым... лепш жыць, лепш наша нацыянальная прыемней жыць на гэтым свеце. Лукалох вось рэагуе так. Ну тут, конечно, я не ведаю, Вільяна Нава наша Вільня Нава. Ну тут ён абдрукаваўся, відаць. Карацей, Вільня Нава, да? Гэта, каб вы разумелі, да? Нехта у Вільні весь час піша на сценках нейкі вандал под выглядам беларусаў, да? Там БЧБ сцяг абавязкова ёсць і фразы накшталт «Вільня наша». Толькі гэты чалавек чамусьці не можа напісаць літару «Ш». Кірылічны, да? У яго чамусьці ўвесь час атрымліваецца W. Ну вот, чалавек, які вучыў там беларускую мову, расійскую мову, школе, ён ведае, як пішецца літара «Ш». Альфабетам. Ну так, які з дзяцінства ў гэтай тэме, да? Вось ён «Ш» так вот, раз, два, три, чатыры, як бы, да? О, можна ім сказаць, пішыце як калюмны, толькі... Калюмны, да, толькі без вот этого вот в сярэдзіне. А вот это вот чалавек, які ад імя беларусаў піша «Вільня наша», каб займаецца літвінізмам, показаць, вот эти беларусы, да, вот они такие вредные, на Вільню цягнуць свою руку, да, ён чамусьці не можа літару «Ш» нормально напісаць, у яго чамусьці атрымліваюцца нормально там літара «Я» там, ну і можна як «Р», а не, ён все ж таки «Я», мне здаецца, там нормально. Відаць, слухаў чалавек гурт «Корн» у дзяцінстве, ведае, як пішецца літара «Я». Да, Каян. Далей ідзем, сябры. А як з гербам Магілёва быць? О, дарэчы, рэчыцы. Адзін скарыстальнік твиттера. А вось далей, чаму толькі Магілёва? Лепель, Рэчыца, Верхнядзвінск, Слуцк, Віцебская вобласць. Гэта вам жартачкі. Гэта ўсё беларускія гарады ці вобласць вось на гербах, якіх ёсць пагоня. Частку пагоня. Да, там тым ці іншым выглядзе. А Падляшша? Слухай, ну, я так думаю, чаму толькі Магілёў? Таму што Магілёў гэта, канешне, самы, ну, это сходні, вялікі горад, да? Віцебская вобласць, правда, канешне, таксама. Паўночна-ўсходняя вялікая вобласць. Вось, але тым не менш, да? Ну, неяк так атрымалася, што літоўская пагоня, літоўскі віцез чамусьці на гербах беларускіх гарадоў. Ну, дзіўнаватая сітуацыя, правда? Яшчэ, давай, Стефан Ярузельскі. Так, у нас... Як кажа Біблія, тут увогуле этот коктейль Молотова в адным твіце. Контекст біблійскі. Як кажа Біблія, у чым судзіш іншага, асуджаеш самога сябе, бо ты, судзячы, робіш тое самае. Калі беларусы не маюць права на пагоню, то жмуды, чый гістарычны герб мядзведзь. Што праўда?
тым больш права не маюць на Віціса. Карацей, у нас сёння ў праграме мы вам дэманструем, вось вы бярыце нататнічкі ці скрыньце гэтыя цвіты, Аргументацыя. Вся адзін за якім адным. чынам размаўляць, калі вам раптам штосьці гавораць пра спадчыну Вялікага княства Літоўскага. Пачынае літоўскі патрыёт ездзіць па вушах, карацей. Іншы. Так. Вось вам спіс адмазак і аргументаў. Все, оказывается, залежыць ад таго, куды капнуць, як глыбока. Да? Ось высветліцца, што там і герб медведь. Я, дарэчы, не ведаю. Не ведаю. Яўген Літвін. З расейцамі па шляху слухай медведь. Яўген Літвін, піша нам, паказаў навіну чату GPT наконт таго, што гэтыя хочуць забараніць беларусам выкарыстоўваць пагоню. Які цікавы адказ атрымаў. Так. Адказ якраз вось рэкамендацыі. Што скажа нам нарэшце разумны інтэлект? Рэкамендацыі. Што з гэтым рабіць беларусам? Не паддавацца на ціск і працягваць выкарыстоўваць пагоню. Гэта наш гістарычны герб, гэтак жа як і літоўскі. Класна. Выдатна. Чат GPT ўжо кажа, што это наш его і беларусаў, як бы гістарычны герб. Прасоўваць беларускі наратыў пра ВКЛ на міжнародным узроўні, калі мы гэтага не зробім, Літва перапіша гісторыю пад сябе. Распавядаць пра гэтыя выпадкі, каб людзі разумелі, што Літва не такі ўжо натуральны саюзнік. То бок што ад Літвы? Нож у спіну трэба чакаць. І калійнае ўгнаенне. Мне здаецца, што чат GPT, он нешта ведае. Карацей, прывітанне ўсім палітыкам, якія мусяць прасоўваць гэтыя наратывы на міжнародным узроўні, якія прасоўваць. Тут ведаеш, у чым праблема? Мне здаецца, што частка гэтых палітыкаў, яна жыве ў Вільні. І я табе скажу, што хісткай лёд танчэе пад весну. Але слухай, вось яшчэ, дарэчы, у Твітары вельмі так жвава абмяркоўвалася тэма Вікіпедыі. Маўляў, што жмудзіны акурат акупавалі англамоўную Вікіпедыю, і ў ёй усё вельмі аргументавана з іх пункту гледжання напісана пра ВКЛ, ягоную спадчыну. Я табе больш скажу, там ёсць артыкул герб Беларусі. І гэта артыкул пра капусту, пра цяперашні дзяржаўны герб. А пра пагоню там толькі недзе ўнізе невялічкі маленькі раздзельчык такі, да, вось. Так што сапраўды так што вікіпедысты на ангельскай мове. Гэтага чат GPT чамусьці не парэкамендаваў. Трэба рэальна ў Вікіпедыю, таму што куды англамоўны чалавек ідзе, калі не ведае чаго-небудзь, да, каб што-небудзь пачытаць. Вікіпедыю. Ірына Кацяловіч рубіць з плеча. Можа забараніць выкарыстоўваць сімвал пагоні літоўцам і параіць ім выбраць сабе іншы сімвал. Вось Ірына яўна жыве не ў Вільні. Можа сабе дазволіць. Ну, канешне, ведаеш, можна забараніць это, но мне здаецца, гэта будзе як забарона заходзіць у краму нейкую расейскай глубінцы. Давайте не будем забараняць нікому нічога. Што это за вообще падыход? Ну, хай яны выкарыстоўваюць пагоню нашу. Хай все выкарыстоўваюць, што хочуць. Хвастом. Трыс Дзевінірыс піша. Тым часам вядомы віленскі бар «Пагоня» ужо перайменаваны ў бар «Паліклініка», бо побач знаходзіцца адпаведная ўстанова аховы здароўя. Бачыце, нават пакуль не прынятыя гэта на заканадаўчым узроўні гэтыя змены ці забароны, а ўжо перастрахоўваюцца. Ну, направду, мы на Еўрарадыё звярнулі ўвагу на тое, што ён перайменаваны. Далей уже там все напісалі. Вось, але перайменаванне ніяк не звязана з вось гэтай гісторыяй. Ён перайменаваўся яшчэ перад Новым годам. І ўласнік той жа... Просто беларуская тэма... як это перастала працаваць в плюс. Як бы... Перайменавалі у які? Паліклініка. Там, ну, это ж часто так бывае. Бар на заводзе называецца завод. Типа, там... То бок, цяпер у іх будзе працаваць гэта тэма здароўя і ягонай аховы. Да, здаровы лад жыцця. Бар, паліклінік, калі ласка. Там будзе фіта, крафтовае півко, все для вашего... Кіслародныя коктейлі, фіта, гарбаты. Все для вашего здароўя. І забіваем цвічок у гэтую тэму. Бяспечны. Піша так. У Белтві пачаўся сапраўдны кашмар праз 60 літоўскіх шызоў. Ну, 67, ўсё ж такі.
вось ведаеш, калі 70 кажуць, я кажу 67. 60. Да, не 6, но все ж таки 67. Відавочна, ніхто ў Літве пагоню забараняць не будзе. Вы толькі ганьбіце сябе. Я і згодны, і не згодны. Я вось супраць таго, каб апускацца да ўзроўню вось гэтых хлопцаў і дзяўчат, якія падпісалі гэты ліст. Да? Падпісак. І ну таксама нешта забараняць, пачаць абзывацца, казаць, это наша гісторыя, это не іх, отойди, там не стой побач. Вось. А вось тымі, якія такі, давайте посціць пагоню, давайте всем покажем, что это наш герб класны і гэтак далее. Вось з імі я трэба апускацца да іхняга ўзроўню і да іхняга нейкага стаўлення да жыцця. Адзінае, што мусіць быць апушчаным у нашым жыцці, гэта хвост вершніка на гербе пагоня. Ну, ёсць твітарскія, якія капнулі глыбей крыху. Да, звярнулі ўвагу на некаторых падпісантаў гэтага карыстальнік Чубака. Ён увогуле апублікаваў спіс усіх падпісантаў. Так, да? Я бачу. Вось. І звярнуў увагу на жанчыну, якую завуць Вікторыя Іванюшына. На жанчыну з нетыповым літоўскім прозвішчам. З тыповым не літоўскім прозвішчам і імём. Вікторыя Іванюшына. Ну, вось ён пералічвае Раманаўскас, Баранаўскас, Світоюс. Добра. А от Вікторыя Іванюшына. Хто ж яна такая? Таксама падпісала сярод 67. Давайте почитаем. Что же это за жанчына з украінскім прозвішчам? Іванюшыну піша Чубака. Калі замежнікі пытаюцца ў мяне па нацыянальнасці, я не саромлюся і адказваю, што літоўка. Так ці інакш, я тут нарадзілася і вырасла, вучылася ў літоўскіх школах, тут нарадзіліся і выраслі многія пакаленні з боку маёй бабулі, некаторыя нават мелі літоўскія прозвішчы. Адчувае, што ёсць некае непаразуменне. Так. А калі літоўцы, даведаўшыся маё славянскае прозвішча, пытаюцца ў мяне якой нацыянальнасці і адкуль я так добра вывучыла літоўскую мову, я здзіўляюся. Ці варта мне цяпер падрабязна апісваць свае генеалагічнае дрэва і згадваць хаця б 3 нацыянальнасці, якія цякуць у маёй крыві. Ну, якія ж гэтыя 3? Якія ж гэтыя 3? Чубака пералічае. Ці маю я права назваць сябе літоўкай, калі моя маці лічыць сябе полькай, а бацька беларусам з украінскім прозвішчам. І вось я табе скажу, што мае, безумоўна мае, да? Ну, нарадзілася ў Літве, вырасла ў Літве, вывучыла літоўскую мову, відавочна мае літоўскі пашпарт. Ну, а як? Все, што не зрабіў літоўскі штык, зробіць літоўскі настаўнік. Але тут Чубака звяртае нашу увагу на такі момант, што ёсць нейкая паралель. Вось сям'я з полькі і беларусы з украінскім прозвішчам пераехала ў Літву, у іх там нарадзілася дачка, і гэта дачка цяпер лічыць сябе настолькі літоўкай, што падпісваецца пад лістом за забарону беларусам выкарыстоўваць пагоню. Вы народзіце дзяцей за мяжой, а чужыя людзі выгадаюць іх у антыбеларускім духу, папярэджвае нас Чубака. Вось пра гэта час задумацца, мне здаецца. І каб такога не адбылося, посціце пагоню раз на тыдзень, сябры. Ну, хаця б размаўляйце са сваімі дзецьмі па-беларуску. Татушку на сэрцы, там, я не ведаю. Ну, вось гэта ўсё, карацей. Ну, яшчэ адна тэма тыдня. Гэта флешмоб спярша у Threads, направду, што пасля у тиктоку наших, ну-ка. Флешмоб «Беларусы говорят», дзе беларусы пачалі казаць, як яны не говорят і як яны кажуць, направду, да? І гэта пачало, направду, збіраць там 1000 лайкаў і мільёны праглядаў. Такі флешмоб, мне здаецца, з'явіўся. Да, круто, усім спадабалася. Оказывается, мы ўсе любім глядзець
ну даведвацца, да, як там по-беларуску что, выразы да, розныя, так? вот як вот не по-руску, да, а вот як вот по-беларуску по-нашаму прыкласці кого-нибудь, да, а ніводнага разу, дарэчы, не пабачыў, каб хто-небудзь нармальна працытаваў фразу агульная млявасць і абыякавасць да жыцця. Была просто агульная млявасць. Агульная млявасць, млявасць да жыцця, все што заўгодна, акрамя непаўторнага арыгінала, то бок ніхто не змог реально, да. Вось, і таму у мяне, калі шчыра, да гэтага флешмоба у выніку стаўленне вельмі скептычнае. Такое адчуванне, што я радуюсь за людзей, але такое адчуванне, што шмат хто ён просто пабачыў, што это набірае папулярнасць, адкрыў там это 3 секунды ў гугле, да, адкрыў слоўнік устойлівых выразаў, фразеалагізмаў беларускай мовы, на першай старонцы, якая трапілася, ткнуў вот так вот пальцем, ведаеш, белорусы не говорят там то да сё, белорусы говорят то там, всё да то. Вось, ну і окей, там 1000 лайкаў і мільёны праглядаў. А в тренд заскочили Марк Фармель, яны любяць гэта, да, і выпусцілі цішотку з хэштегам «Беларусы говорят». Просто з хэштегам? Да, яны так робяць. Гэта норма, і моладзі падабаецца вельмі. Ты як бы, а што табе трэба, каб абазначыць, што ты да нечага маеш дачыненне, што ты ў трендзе. Да? Нічога няма, просто беларусы говорят. Ну, і да гэтай цішоткі даклупались просто з усіх бакоў. Чаму? Вось гэтыя бондаревы, швондаревы і азаронкі, да? Таму што там напісана «Беларусы говорят». Праз літару А. Белорусы. Кажуць, вы ўзялі і апазіцыйны лозунг так надрукавалі на сваёй цішотцы. Вось. А пачварны. З іншага боку, з якога часу ў беларускай мове ёсць слова «говорят». Боже, якія тупы. Господи, ад фразы «Боже, якія тупыя» у мяне таксама такія вайбы, вось гэтыя украінскія «Боже, яке кончене». То бок, з аднаго боку, ён мае рацыю, што беларусы гэта па-беларуску, а з іншага боку, ён салідарны з Бондаравай атрымліваецца. З піярам мне, карці, не атрымалася. Спрэчную рэч вы закінулі. Ну, далей, яны ж па-руску напісалі, не? Піша нам Максим Бай. Вот і думай цяпер, па-руску яны напісалі ці не па-руску. Яны напісалі на сапраўднай беларускай мове на трасянцы. Ягор Цюкін вось нам распавядае, ну так, ведаеш, метафарычна, на якой мове яны напісалі, посцячы этыкетку, гэта відаць, да? На вокладку тут не цягне, гэта нейкая упакоўка з этыкеткай масла і венецкое смачнае. Латок это называется, да? Я уже забыўся. Карацей, і венецкое смачнае, нават смачнае. Это быў такі хлеб, смачны. То бок, да, он был яшчэ прямо вот ужо зусім так адбылося спаиванне, да, смачны. Вось на такой прыкладнай мове беларусы говорят, хотя вот ізноў не магу не ухваліць, ну гэта тренд пісаць не белорусы, а беларусы. Ён жа набірае вагу ўжо некалькі гадоў. Яго адэпты беларускі, да, беларусы. Да, то бок, таму што ёсць Белорусія недзе ў мінулым, ад якой утвораны вось гэтыя ўсе слова беларус, беларускі, да, а ёсць Беларусь, якая ёсць сёння, Рэспубліка Беларусь. Так давайте утвараць ад Беларусь беларускі ці беларус. Мы гаворым пра рускую мову, пра расійскую, да? Таму што ў беларускай мове все зразумела. Пра што вось наш наступны твіт? Золата. Орша Фанс. Золата. Пачу такую размову пішам. А вы как пишете, белорус или беларус? Я по-российску не пишу. Браво. Да, видишь, калі б у меня был микрофон. Калі б радио аршица был микрофон.
Хаця не, ніводны супрацоўнік радыё, ніводны чалавек з словам радыё дазволіць уніку не дазволіць сабе кінуць мікрафон Бо яны на такіх падлогу. гэтых жыраўлях. Ідзем далей. Вось згадалі мы, што гэтым флешмобе беларусы говорят шмат такое, што направду беларусы не кажуць, састарэлых, абсалютна штучных выразаў і гэта Слухай, раптам мода з'явіцца на такія выразы, або гэта проста людзі старэюць і пачынаюць больш красамоўна выказвацца. Ну, вось тут што у чым бачыць? З аднаго боку, это спроба павялічыць нейкі слоўнікавы запас. Хто-небудзь запомніць і будзе казаць, да? А з іншага боку, цягнуць нейкія штучныя рэчы ў мову, Яны ж не штучныя. Яны ж проста былі, але ж не ва ўжытку цяпер. Не ва ўжытку, а чаму? Таму што русіфікацыя. Тому што свет змяніўся. Ну не. Тому Я што... думаю, на вёсках, калі хтосьці там прыязджаў лета Чуў, да, думаеш? бавіў, то Ну і вось яны чулі ўсё пра гэта наступная частка нашай праграмы. Лана Шэра піша так. Слова дня. Коўцік. Мужчынскі род. Коўцік? Выпнутая храстковая частка гартані ў мужчын. З расейскай кадык Адамава яблыка. Коўцік? Ну, Коўтаць гэта ж, коўтаць гэта глытаць. Правильно? глытаць, так. Я думаю, коўцік Таму вот коўтаць і коўцік. Коўцік. Ім глытаюць. Што ў адказ піша Чубака. Сёння папулярны чалавек у нашай праграме твітарскай. Добра. Калі ласка, перастаньце вучыць людзей рознай ні з дапатопных слоўнікаў. Гэта не камунікацыйная лексіка. Гэта экзатызацыя беларускай мовы. То бок, згадваючы такія словы, мы проста аддаляем мову ад яе носьбіту. Калі так не кажуць, але мы некага вучым так казаць. Чакайце, такое слово ёсць? Ну, відаць, Яго ёсць, можна але, выкарыстоўваць? як мяркуе Чубака, у дапатопных слоўніках. Мне здаецца, Гэта- чым большая разнастайнасць мовы і варыянтнасць Далей. называння адным і тым жа розных... Гэта кадык, гарляк, Адамаў яблык, Клас. ніякі, не коўцік, Выдатна. Гарляк. Гарляк. у горле. Нормально. Навошта вы заткнуў? Кожнае слово, якое запісана, не кожнае слово, якое запісанае, варта выстаўляць адзіным магчымым. Не, ну гэта так, гэта згодны. Але ёсць цэлы твітар, які называецца Лана Шэра. Так. І ў ім, відаць, на кожны дзень ёсць слова дня. Вось, напрыклад, слова дня. Фаерка, Фаерка. жаночы род. Круг, які закрывае адтуліну на кухоннай пліце, а Штосьці таксама з ідыш. сама гэтая адтуліна. Такое адчуванне, што гэта штосьці з ідыш. Расейская канфорка Мгм. газавай пліты. Фаерка, да. Фаерка. Вельмі з нямецкай. Ну, ідыш. І Ідыш, я думаю. да, праз ідыш магло прыйсці ў беларускую Ну, мову, так добра, конечно, на нашу слухайце. тэрыторыю. Насельнікамі беларускіх гарадоў у асноўным былі жыды. Што нам скажа Чубака на гэта? Слова дня. Камфорка. Жаночы род. Кружок, які закрывае адтуліну на кухоннай пліце, а таксама сама адтуліна. Польская фаерка. Ну, таму што зайдеш, все правильно. Ну, то бок не трэба цягнуць польскія словы. Гэта не польскае слово. Па-польску яно называецца так же, як яно прыйшло з ідыш. Як хайс, Чаму не казаць камфорка? як хала, казалі на пляцёнку, пляцёны батон. Хала у Менску казалі. З іншага боку, сябры, гэта норма, калі у нас ёсць шмат словаў для адной і той жа рэчы. Напрыклад, глядзіце, табурэт, мэбля для сядзення. Ён жа. Ён жа па-польску табурэт, ад французскага табурэт. Ад Ён жа Зэдлік, напрыклад. зэдаль ці зэдлік. Мгм. Невялікі зэдаль, хатняя пераносная лавачка. Таксама з ідыш, я думаю. Услончык. І вось Аксана піша, дзед з бабкай казалі услончык. Услончык. Выдатнае слово таксама. Карацей, шмат словаў добрых і розных. Выкарыстоўвайце, якое вам падабаецца. Юлія Матузава піша так. О, Пасля эміграцыі маё спажыванне расійскага контенту паступова проста сышло на нуль. браво. Я не ведаю, якая там музыка папулярная. Я ведаю, шаман. Ну, ты слухаеш, Шаман? Ну,
Якія фільмы выходзяць, не ведаю YouTube-шоу, не сачу за блогерамі. Адзінае, што можа трапіцца выпадкова, Reels ці кринж-трэд у Твиттары. Слухайце, ну мне здаецца, гэта натуральна. То бок я нават здзіўлены, што дзяўчына падымае гэтую тэму, таму што, ну дзе яна жыве там, у Партугаліі, не памятаю, ці ў Іспаніі, да? Ну, там увогуле нікого, мне здаецца, не цікавіць контент з России, рускамоўны, да, там іншы свет, іншы контент. Все нормально. Нормальный контент. Это норма. З'язджаеш падалей ад России і, оп, няма ніякага расійскага контенту. Ведаеце, як свет настолькі ачысціўся, што... Шкада, калі гэта адзіны спосаб пазбавіцца, выціснуць, ведаеш сябе гэтую залежнасць ад расійскага контенту, з'ехаць куды-небудзь за пару тысяч кіламетраў і там застацца. Все равно людзі любяць, там, з'ехаўшы, чытаць Неўзорава, глядзець, там, Достоевского, Толстого. Ну, таких хороших, быццам бы, России. Далей, глядзіш, напіша. Я не рабіла гэта наўмысна, не замяняла яго беларускім ці украінскім. Просто стала нецікава. Хацела б якраз неяк дадаць беларускага контенту, бо цяпер перабольшвае англамоўны і іспанскі. Але вось прымушаць сябе ў гэтым плане не магу. Сябры, у прынцыпе, мне здаецца, вось ён, нармальны, здоровы чалавечы падыход да свайго жыцця. Speak like Belarus пацвярджае. Тое самае, і гэта ачмурэнна. Бо ёсць контент англамоўны, польскі, украінскі, які значна пашырае твой далягляд і слоўнікавы запас. Свет аграменны, які сэнс зацыклівацца на адным тым больш, што ёсць іншыя сумневы у якасці гэтага аднога. Ну і сябры, найлепшы твіт тыдня. Ну, давай. Яго аўтар Джипсенков. Ось, бачыш, сёння толькі Джипсенков у нас тут. Толькі тут, але адразу карона на голову. Не хацеў бы я, піша Джипсенков, быць школьнікам з 2137 года, які на іспыце па гісторыі дастае білет 2020-2025 гады. Могу тебе обрадовать, Джипсенков. Не будешь. Я думаю, я нават калі б написал 2038 год, а не 2138. Але у тым, які год ён выбраў, конечно, праглядаецца гістарычная перспектыва таго, калі такія білеты з'явяцца ў школьных праграмах у Беларусі. Не хутка. Лічыць Джипсенков. На жаль, мы не даведаемся, ці з'явіцца яны ўвогуле. Ну, далей, як бы, мне здаецца, што калі з перспектывы 2138 года глядзець, гэта можа аказацца не самым праблемным перыядам кветачкі у гісторыі, да, і Беларусі, і свету. Штосьці можа адбыцца ў 2050-м. Ты яшчэ паспрабуй наступныя 5 гадоў пражыві, дажыві до конца. Я б сфармуляваў гэта так, без іроніі. Вось, а далей будзем ужо размаўляць, канешне, пра школьныя білеты. Я не ведаю, ведаеш, як школьнікі, але я сам ужо забываюся, што ў якім годзе адбылося, бо падзеяў сапраўды столькі і датаў, што іх усе не запомніш проста. Але ну нейкая праўда жыцця ў гэтым ёсць. Канешне, 20-25 год гэта столькі падзеяў. І калі, ну, уявіць, паспрабаваць, што ты не жыў у гэты час, і праз 100 гадоў табе трэба расказаць, што внеяк вывучыць і расказаць. Я нават не ведаю. Сябры, гэта было бла-бла-шоу Чик-Чирик, у якім Алексей Сапрыкін і Павел Свярдлоў. Я уже падумаў дапамагчы табе, Алексей, трэба. Расказвалі вам пра галоўныя падзеі тыдня словамі твітарскіх, якія называюцца твіты. Ты маеш рацыю, Алексей. Самая кампетэнтная аналітыка, самая шчырая. Тут могуць паслаць, як кажуць, а могуць і распавесці праўду жыцця. Дзякуй вялікі, што глядзелі, што слухалі. Да пабачэння.